Найсвяцейшы, у гэтым дрэве моц і сіла, яно Езуса насіла. З яго плыве асалода для галоднага народа. Дрэва цвёрдае, змякчыся, да зямлі аж прыхіліся. Пусці цела майго Пана, яно вельмі скатавана. Дазволь яму адпачыці, на зямлю скарэй ступіці. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Ласка Пана нашага Езуса Хрыста і любоў Бога Айца і еднасць Духа Святога няхай будуць з усімі вамі. І з духам тваім. Сёння зноў схілімся над мукай Пана. Але ўсё ж такі ў такі асаблівы спосаб, бо мы пачуем разважанні, якія нам будуць гаварыць дзеці. Ну і калісьці сказаў я дзецям, што трэба пайсці на крыжовы шлях. А дзеці спыталіся, што ў паход пойдзе? Паход, кажу, толькі з крыжом бо наперадзе. Ну то добра, пайшлі, убачылі. І потым былі розныя рэакцыі. Кажуць, вот мы на представлении были. А говорю, ну да, на представлении. Только кажу, что крыж — это не представление и крыжовы шлях, а это жыццё. Як это так? Скажу, поживете, убачыце. І так это есть. Поэтому даручаем Езусу ўсе нашы справы, нашы малітвы, даручаем асаблівым чынам дзетак нашых. І перапросім Пана Бога за ўсе нашы грахі, каб мы годна маглі скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Усемагутны Божа, дай, каб ачышчаныя велікапосным пакаяннем, з чыстаю душою маглі мы сустрэць велікодныя святы. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Быцця. Ізраэль любіў Юзафа больш за ўсіх сваіх сыноў, бо ён быў сынам, народжаным у ягонай старасці, і зрабіў яму доўгую рознакаляровую вопратку. Браты Браты ж ягоныя ўбачылі, што бацька іхні любіць яго больш за ўсіх братоў ягоных, і ўзненавідзелі яго так, што не маглі нават спакойна размаўляць з ім. І пайшлі браты ягоныя пасвіць статкі бацькі свайго ў Сыхем. Ізраіль жа сказаў Юзафу: «Ці не пасвяць браты твае ў Сыхеме? Ідзі, я пасылаю цябе да іх». І пайшоў Юзаф за сваімі братамі і знайшоў іх у Датаіне. Яны ўбачылі яго здалёк, і перш чым ён наблізіўся да іх, змовіліся забіць яго. Яны гаварылі адзін аднаму: «Вось ідзе той, які бачыць сны. Хадземце цяпер і заб'ём яго, і кінем яго ў якую-небудзь яму і скажам: „Дзікі звер з'еў яго“. Тады паглядзім, што будзе з ягонымі снамі». Калі пачуў гэта Рубэн, выратаваў яго з рук іхніх, кажучы: «Не будзем губіць жыцця ягонага». І сказаў ім Рубэн: «Не пралівайце крыві, але кіньце яго ў гэту яму, што ў пустыні, і не падымайце на яго сваіх рук». А сказаў гэта таму, што хацеў выратаваць яго з рук іхніх і вярнуць ягонаму бацьку. Калі ж Юзаф прыйшоў да сваіх братоў, яны знялі з Юзафа шаты, рознакаляровую вопратку, якая была на ім. Пасля схапілі яго і кінулі ў яму. Яма ж была пустая, і ў ёй не было вады. Пасля селі з'есці хлеба. І, падняўшы вочы свае, убачылі караван імалеітаў, якія ішлі з Гілеаду, і верблюдаў іхніх, якія неслі жывіцу, бальзам і ладан. Ішлі яны ў Егіпет. Тады сказаў Юда братам сваім: «Якая карысць нам, калі мы заб'ем брата свайго і схаваем ягоную кроў? Хадземце, прададзім яго ізмаэлітам і не будзем падымаць на яго сваіх рук. Бо гэта брат наш і наша цела». І браты паслухаліся яго. Калі мадыянскія купцы праходзілі побач, яны выцягнулі Юзафа з ямы і прадалі яго ізмаэлітам за 20 срэбранікаў, а тыя павялі Юзафа ў Егіпет. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Памятайце пра цуды, якія ўчыніў Пан. Памятайце пра цуды, якія ўчыніў Пан. Пан выклікаў голад на зямлі і знішчыў увесь хлеб. Паслаў перад імі чалавека, Юзафа, якога прадалі ў няволю. Памятайце пра цуды, якія ўчыніў Пан. Кайданамі сціснулі ягоныя ногі, жалезам скавалі ягоную душу, пакуль не збылося ягонае слова, ачысціла яго слова Пана. Памятайце пра цуды, якія ўчыніў Пан. Паслухалі і адпусцілі яго, вызваліў яго валадар народаў, паставіў яго гаспадаром свайго дому, кіраўніком усёй сваёй маёмасці. Памятайце пра цуды, якія ўчыніў Пан. Хвала Табе, Слова Божае. Хвала Табе, Слова Божае. Так палюбіў Пан усіх, што даў Сына Свайго Адзінароднага, каб кожны, хто верыць у Яго, меў жыццё вечнае. Хвала Табе, Слова Божае. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Лукі. Слава Табе, Пане. У той час Езус сказаў першасвятарам і старэйшынам народа: Паслухайце іншую прыпавесць. Быў адзін гаспадар дому, які пасадзіў вінаграднік, абнёс яго агароджаю, вычасаў у ім давіла, пабудаваў вежу і, аддаўшы яго вінаградарам, адышоў. Калі ж наблізіўся час збіраць ураджай, ён паслаў слугаў сваіх да вінаградараў, каб забраць плады свае. А вінаградары, схапіўшы слугаў ягоных, аднаго пабілі, другога забілі, а іншага закідалі камянямі. Ён зноў паслаў яшчэ больш слугаў, і з імі ўчынілі тое самае. Урэшце ён паслаў да іх свайго сына, кажучы: «Пасаромеюцца сына майго». Але вінаградары, убачыўшы сына ягонага, сказалі адзін аднаму: «Гэта спадкаемца, хадземце заб'ем яго і завалодаем спадчынай ягонай». І, схапіўшы яго, выкінулі з вінаградніку і забілі. Калі ж прыйдзе гаспадар вінаградніку, што зробіць ён з гэтымі вінаградарамі? Кажуць яму: «Злодзеяў гэтых пакарае ліхою смерцю, а вінаграднік аддасць іншым вінаградарам, якія будуць аддаваць яму плады ў адпаведны час». Езус кажа ім: «Няўжо ж вы ніколі не чыталі ў Пісаннях: „Той камень, які адкінулі будаўнікі, стаўся галавою вугла. Праз Пана гэта сталася, і дзіўнае ў вачах нашых“? Таму кажу вам, што адымецца ў вас валадарства Божае, і дадзена будзе народу, які прынясе плады яго». Калі першасвятары і фарысеі пачулі ягоныя прыпавесці, зразумелі, што ён гаворыць пра іх. І намагаліся схапіць яго, але баяліся людзей, бо тыя лічылі яго прарокам. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Сядайце. Прачыталі мы перад хвілінаю две гісторыі. Две вельмі важныя, адна з жыцця, другая прыпавесць. Але яно паказвае адну такую вялікую бяду. Адкуль у чалавечым сэрцы можа паявіцца столькі злосці, столькі гневу, што можа зрабіць такія чыны? Адкуль магло паявіцца у столькі нянавісці у братоў, браты, хтосьці асаблівы, хтосьці родны да свайго брата? Цяжка гэта зразумець. Адкуль таксама магло паявіцца столькі папросту прагавітасці, можа, і грошай, можа, прагавітасці таго, каб мець у гэтых вінаградароў, што яны, хаця па справядлівасці, павінны былі даць, бо яны ўзялі гэта не проста так, але ў дзяржаву. Яны ж павінны былі аддаць, але ўсё ж такі гэта іх таксама згубіла, што яны слугаў гэтых адных пазабіялі, другіх пакалечылі. І таксама, калі прыйшоў сын, таксама зрабілі. Адкуль ж гэта такое паяўляецца? І гэта хіба зло, яно паяўляецца ад таго, што мы, людзі гэтыя, адышлі ад Бога ў сваю сторону. Не паслухаліся Бога, выбралі штосьці другое. Не паслухаліся, бо Бог стварыў чалавека перадусім да любові, і каб гэтую любоў даваў другім людзям. Але не паслухаліся і зрабілі тое, што яны бачаць, што гэта маюць рацыю. І калі мы глядзім на святы крыж, які ёсць заўсёды перад намі, калі прыходзім у нашу капліцу, заўсёды падыходзім да гэтага вялікага крыжа, каб уцалаваць яго, каб паглядзець на гэты знак. І гэты знак ёсць асаблівым знакам, знакам паслухмянасці Сына да Айца, Езуса да Бога. Асаблівы знак, просты, але затым які глыбокі. І з гэтай паслухмянасцю маем дачыненне ўвесь час. Паслухмянасць маем, калі мы дзеці, гэта хіба найгоршае слова для нас, што мы павінны быць паслухмяныя, што трэба слухацца, калі можна зрабіць штосьці па-свойму. Усе схаваліся за сэрца, аж не вижу паловы. Так гэта ўжо ёсць. Але таксама, як вырасцеце, то таксама з паслухмянасцю будуць праблемы. Спытайце старэйшых, паявяцца начальнікі, і таксама будзе яксьці па-другому, і чалавек будзе камбініраваць. Думаеце, мне часамі таксама паслухмянасць да пробашча ёсць. Так што нікуды таксама ад гэтага не ўцячу. І то ідзеце, можа, і на ксяндзоў, на сёстраў законных, але таксама будзе гэта паслухмянасць. І паслухмянасць гэта паяўляецца ўсюды. Але ёсць яшчэ глыбейшая паслухмянасць. Паслухмянасць такая духоўная. Бо Бог кожнаму чалавеку даў асаблівы шлях у жыцці, даў асаблівую дарогу, асаблівае пакліканне. І паслухмянасць у гэтай справе ёсць тым, чы я згодны з гэтай дарогай майго паклікання, чы я згодны выпаўняць у сваім жыцці такую волю, якую мне Бог даў у маім жыцці. І гэта паслухмянасць, яна, ой, будзе правярацца вельмі шмат. І з аднаго боку гэта немагчыма, адныя скажуць. Бо паглядзеўшы на Адама, на першага чалавека, які простую рэч меў зрабіць, папросту не з'есці гэты яблык, але ўсё ж такі з'еў. Як адно дзіця таксама сказала, калі ўчула пра гэта, прыгатаўліваючыся да першай споведзі, то так узялося за галаву: «Это ж так надо было накосячить». Ну так, ну сталася непаслухмянасць, і якія яна мае потом свае папросту плады. Цяпер мы папросту усе маем, што да нас прыходзіць, ну, папросту спакуса. Увесь час хочам папросту быць такімі непаслухмянымі, хочам адысці ад гэтага міласэрнага Айца. Але таксама Езус сваім жыццём паказаў, што можна быць блізка гэтай волі Божай і можна яе спаўняць. Бо па-чалавечаму то ён, напэўна, змагаўся з рознымі цяжкасцямі. Калі гаварыў добрую навіну, калі нават сённяшнюю прыпаведзь сказаў пра гэтых вінаградароў, ну то што ён пачуў у адказ? Кніжнікі і першасвятары, фарысеі хацелі толькі адно, каб злавіць Езуса, як гэта нам нашыя балючкі папросту вымаўляе, як гэта так магчыма? І папросту хацелі згладзіць Езуса, зрабіць усё, каб ён больш, можна сказаць, не адказваў. Але хіба найгоршы яшчэ наш вораг — гэта д'ябал, і які папросту таксама Езусу не даваў спакою. І кушэнне на пустыні мае, але перадусім, калі ён быў у садзе аліўным, як бы папросту Езусу падшэптваў: «Не трэба, для чалавека гэта не варта зрабіць. Навошта ты гэта будзеш? Дай же ж спокой», так можна сказаць. Але Езус усё ж такі: «Не мая, але твая, Ойча, няхай споўніцца воля». І таксама на нашых дарогах так здаецца, што гэта паслухмянасць волі Божай гэтай дарозе, яна вельмі цяжкая. Але хіба выйдзем мы, напэўна, з паднятаю галавою і, можна сказаць, з такімі асаблівымі героямі, багатырамі, калі ўсё ж такі споўніў у нашым жыцці гэту волю Божую. І хоць будзе цяжка, і хоць будзем гаварыць: «Пане Божа, навошта гэта? Я ж не даю рады, ты сам бачыш». Але трэба заўсёды успомніць адну вельмі важную справу. Калі Езус у садзе аліўным не ведаў, што зрабіць, не ведаў і не хацеў, можа, узяць гэтую волю Божую, якая ёсць, то ён сказаў: «Божа, дапамажы», пачаў размову з Богам і не астаўся сам. Бог спаслаў яму анёла, каб яго суцяшаў. І поэтому, калі будуць таксама у нас якісьці думкі, каб, можа, гэты крыж, гэтую паслухмянасць кінуць у нашым жыцці, то перадусім не трэба наракаць, але сказаць: «Божа, дапамажы». А напэўна, у гэтым упэўнены, Бог не ставіць нас самымі, але прынясе нам дапамогу. Можа, гэта будзе і анёл, але анёл у постаці другога чалавека, які падтрымае нас словам, якімсьці лагодным словам, а перадусім учынкам. Пане Божа. Праз заступніцтва апосталаў і ўсіх святых узнясём да Бога нашыя супольныя малітвы і просьбы. Молімся за паўсюдны Касцёл, пабудаваны на фундаменце апосталаў і прарокаў, каб сваю еднасць будаваў у духу ўзаемнай любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хрысціянаў, якія адышлі ад прынятай калісьці веры, каб распазналі ў сваім жыцці Бога, які заклікае іх да навяртання. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за бацькоў, каб усвядомілі адказнасць за рэлігійнае выхаванне сваіх дзяцей. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, каго Езус кліча за сабою, каб знайшлі моц для пераадолення ўсіх цяжкасцяў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных на гэтай святой Імшы, каб наша вера і жыццё садзейнічалі пашырэнню Божага валадарства на зямлі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх у тых інтэнцыях, якія мы даручаем Божай міласэрнасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Пане, выслухай у сваёй дабрыні нашыя просьбы і ўчыні, каб мы, радуючыся Тваім дарам, праслаўлялі Цябе, Даўцу ўсялякага дабра, праз усе векі вечныя. Амэн. О, кроў святая, о, кроў адкуплення, напой жыццёвы, з неба нам пасланы, ласкі крыніца, Отца нас збаўлення, Ты правінаў лечыш раны. О, кроў святая, келіху укрыта, каб нашы душы Ты сабой паіла, грэшным крыніца міласці адкрыта, каб усе правіны змыла. Маліцеся, браты і сёстры, маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Міласэрны Божа, якая ласка Твая дапаможа нам жыць паводле Тваёй волі, каб годна маглі мы складаць гэтую святую ахвяру праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён праз саракадзённы пост у пустыні сваім прыкладам асвяціў час пакаяння. Ён зрабіў дарэмнымі ўсе подступы злога духа і навучыў нас перамагаць грэшныя спакусы, каб мы з чыстым сэрцам адзначалі велікодныя святы і ўрэшце дасягнулі вечнай Пасхі. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі спяваючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй, Асанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць. імя Пана. Асанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. І Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего пресвятая. Вспоминаючи смерть і смерть повстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай таксама пра братоў, памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не вводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Пане, Ты бачыш, крыж Твой не мінаю. Пане, Ты бачыш, да крыжа імкнуся, з болем слухай, на крыж пазіраю, да трона Бога на зямлі імкнуся, на крыж кладу я ўсе мае жаданні. Тут прыбіваю грэшны думак мой, сэнс свой шукаю я на скрыжаванні, дзе з-пад кароны кроў цячэ на скроні. Стаўшы пад крыжам, стомлены сабою, прагну я ў сэрцы несці крыж заўсёды, каб не губіўся вораг нада мною, каб крочыць шляхам праўды і свабоды. Не заслужыў я ласкі суцяшэння, бо вельмі дома ад цябе хаваўся. Ты, Пане, Крыжовы, тады не выйшаў я на прывітанне, зваў ты, што міласць даць мне быў гатовы. Сёння з надзеяй пад крыжом шукаю тое, што страціў, Пана не спаткаўшы. Грэх мой з пакорай прад Табой трымаю, не адыходжу, міласці спазнаўшы. Дай мне заўсёды быць з Табою, Збаўца, каб крыж мой стаўся мужнасцю і сілай, каб у жыцці больш з крыжам не расстаўся, каб ён узнёсся над маёй магілай. Молімся. Пане наш Божа, у найсвяцейшым сакраманце мы атрымалі задатак вечнага збаўлення. Дапамажы нам так настойліва да яго імкнуцца, каб дасягнуць яго. Праз Хрыста Пана нашага. Адразу пасля благаслаўлення і малітвы святога Арханёла Міхаэля прашу заспяваць якуюсь песню, я пайду пераапрануцца, і тады распачынаем крыжовы шлях. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай благаславіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхаэле, беражы нас у змаганні, будзь нам абаронай супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. А пад крыжам маці стала, крыж у смутку абдымала, на якім канаў Бог Сын, на якім канаў Бог Сын. Ці дай Бог яго прабудзіць, на высокі крыж пакуты. Ён пайшоў за ўсіх адзін, ён пайшоў за ўсіх адзін. Як уцешыць маці мукі, на яе святыя рукі. Сына кроў святая зра, Сына кроў святая зра. Маці з-пад крыжа святога распалі любоў да Бога. Бога Сына ён наш Пан, Бога Сына ён наш Пан. Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пане Езу, гэты шлях на Галготу Ты прайшоў цярпліва і без нараканняў, не асуджаючы нават тых, хто Цябе бичаваў і ўсклаў на плечы крыж. Больш за тое, Ты прайшоў гэты шлях дзеля ўсіх людзей і дзеля тых, хто несправядліва аддаў Цябе на пакаранне, хто дзекаваўся з Цябе і Твайго вучэння, і дзеля тых, хто плакаў і шкадаваў Цябе, гледзячы на Тваю муку, і нават дзеля нас, сучасных людзей, хоць ужо прайшло больш за 2000 гадоў. Дзякуй, Пане Езу, за Тваю любоў, за тое, што на гэтым шляху Ты нёс нас у сваім сэрцы і памёр, каб абараніць нас ад фізічнай смерці. Даруй за тое, што мы крыўдзілі блізкіх, адварочваліся ад тых, каму патрэбная была дапамога, вінаваліся і падманвалі. Мы хацелі б ніколі больш не абражаць Тваё святое сэрца сваімі грахамі, а наадварот, навучыцца таксама прымаць у сваё сэрца блізкіх і тых, хто любіць нас, разумее, і тых, хто робіць нам балюча. Які за нас цярпеў ад рана, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя першая. Езус асуджаны на смерць. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз муку сваю свет адкупіў Ты. Пане Езу, у Табе не знайшлі ніякай віны, але ўсё роўна асудзілі на смерць, бо першасвятары, начальнікі і ўвесь натоўп крычалі Пілату: «Укрыжуй, укрыжуй яго!» Гэта казалі людзі, якія на свае вочы бачылі ўсё дабро, што Ты ўчыніў людзям, а магчыма, і на сабе спазналі Твае цуды і ласкі. Дапамажы нам, Езу, таксама цярпліва адносіцца да людзей, якія несправядліва нас крыўдзяць і асуджаюць. Навучы і нас ніколі не судзіць іншых, не ісці за натоўпам і не здзекавацца са слабых, адважна гаварыць праўду нават там, дзе большасць верыць у хлусню. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Які за нас цярпеў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя другая. Езус бярэ крыж. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. У тыя часы на крыжы каралі самых страшных злачынцаў. Што прымусіла столькіх людзей залічыць Цябе, Езу, да іх? Ты ўзяў на сябе хваробы людзей, а яны ўсклалі на Цябе яшчэ і цяжкія драмы крыжа. А што мы аддаем Табе за дары і спасланыя ласкі? Дапамажы нам, Хрысце, навучыцца ўдзячнасці за ўсё, што мы маем у сваім жыцці, за вялікія і малыя радасці, за апеку нашых родных, за нашых сяброў, за нашы таленты і здольнасці, нават за выпрабаванні, якія робяць нас мацнейшымі. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. І за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Кланяемся Табе. Стацыя трэцяя. Езус мати грэшных. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Пане Езу, боль ад ранаў і цяжар крыжа адабралі ў Цябе сілы на гэтым шляху. Магчыма, кожны на Тваім месцы падумаў, ці варта падымацца і старацца цягнуць сваю ношу далей. Усё роўна прысуд вынесены. Аднак Ты ўстаў і гэтым паказаў нам, трэба ісці да апошніх сіл. І ў той жа час трэба быць пакорным волі Бога да апошняга кроку. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Ты за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя чацвёртая. Езус сустракае сваю маці. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Пане Езу, на крыжовым шляху за Табой шло шмат людзей. Некаторыя верылі, што Ты ні ў чым не вінаваты, плакалі і шкадавалі Цябе. Некаторыя, наадварот, прыйшлі сюды, каб дадаць Табе боль сваімі насмешкамі. Аднак Ты ведаў, што сярод гэтага натоўпу ёсць Твая любімая матуля, што яна шукае Цябе, хоча падбегчы да Цябе, і кожная Твая рана ёй таксама баліць. Дапамажы нам, Езу, заўсёды памятаць, што Маці Божая гэтак жа і за нас перажывае ва ўсіх нашых цяжкасцях, а таксама радуецца ва ўсіх нашых перамогах. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Ты за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя пятая. Сымон Кірынеец дапамагае Езусу несці крыж. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Сымона Кірынейца прымусілі несці Твой крыж, Пане Езу. Ці разумеў ён у тыя хвіліны, што дапамагае самому Богу? А ці разумеем мы, што ў сэрцы кожнага нашага блізкага ці проста знаёмага чалавека таксама жывеш Ты, Хрысце? Калі гэты чалавек траціць сілы, здароўе і ўжо не можа сам рабіць нейкую справу, то разам з ім і Ты, Езу, зноў пакутуеш нібы пад крыжам. Дапамажы нам навучыцца заўважаць такіх людзей і не адварочвацца ад іх бяды. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, Будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Ты за нас цярпела рана, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя шостая. Вераніка выцірае твар Езуса. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Хоць увесь натоўп крычаў, каб Цябе, Езу, укрыжавалі, Вераніка не пабаялася таго, што пра яе падумаюць іншыя, і падбегла да Цябе, выцерла Твой зранены і змучаны твар. Дапамажы нам, Хрысце, вучыцца спачуваць тым, каму патрэбна дапамога, і быць смелымі, калі давядзецца бараніць гэтых людзей. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Ты за нас цярпела рана, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя сёмая. Езус падае другі раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Пакуль ты змагаешся, ты пераможца, так сказаў калісьці святы Аўгустын. Вось і ты, Езу, не гледзячы на стомленасць і боль, падняўся пасля таго, як другі раз упаў. Навучы нас таксама не адчайвацца нават тады, калі ўсё здаецца цяжкім і бессэнсоўным. Дапамажы нам заўсёды памятаць, калі мы ўпалі, гэта не значыць, што больш не трэба хадзіць і бегаць. Гэта значыць, што мы навучымся быць мацнейшымі і спрытнейшымі. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Ты за нас цярпела рана, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя восьмая. Езус уцяшае ерусалімскіх жанчын. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Жанчыны плакалі і галасілі з-за Твайго пакарання, Езу, а Ты знайшоў сілы іх суцешыць. Хоць здавалася, што ў тую хвіліну суцяшэнне патрэбна было Табе. Ты ведаў, Хрысце, як цяжка часам бывае тым, хто ідзе за Табою, слухае Цябе, вучыцца любіць і быць цярплівым. Таму Ты і суцешыў жанчынаў, якія плакалі. Іх слёзы — гэта слёзы па справядлівасці і праўдзе. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, нашы. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Ты за нас цярпеў рану, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 9. Езу падае трэці раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Часам здаецца, што ў нас ужо ні на што не хапае сілы, ні на тое, каб зранку ўстаць і пайсці ў школу, ні на тое, каб уважліва слухаць настаўніцу і выконваць усе школьныя заданні, ні на прыбіранне дома ці ў класе. Езусу таксама, напэўна, здавалася, што ён больш не можа несці крыж, калі ўпаў трэці раз. Аднак ён зноў устаў і пайшоў на Галготу. Дапамажы нам, Езу, без нараканняў працягваць і выконваць свае абавязкі і падбадзёрваць тых, хто стаміўся і не адчувае ў сабе волі сілаў. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Ты за нас цярпеў рану, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 10. З Езуса здзіраюць адзенне. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Пане Езу, у Цябе забралі ўсё, што толькі магчыма, сілу, здароўе, вопратку. Засталося забраць жыццё, але Ты не наракаў, наадварот, прасіў Бога Айца. Ойча, прабач ім, бо не ведаюць, што робяць. Нават да гэтых злачынцаў Ты не меў гневу і злосці, бо ў Цябе не адабралі галоўнага – любві. Учыні, Езу, каб мы заўсёды апраналіся ў вопратку любві, якую ніхто не можа адабраць сілу, каб атулялі ёю сваіх бліжніх, дзяліліся з імі добрымі словамі, рэчамі, кніжкамі або ежаю. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Ты за нас цярпеў рану, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 11. Укрыжаванне Езуса. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Пане Езу, мы бачым Цябе на крыжы, прыбітага вострымі цвікамі. Ты ўсемагутны Бог, і таму мог бы ў любую хвіліну спусціцца з крыжа і пакараць усіх, хто Цябе абразіў. Але Ты не захацеў перамагчы зло помсты. Ты жадаў, каб кожны чалавек сам выбраў дабро. Навучы нас, Пане Езу, таксама ніколі не даказваць сваю праўду злом, помстаю, здрадаю ці абразаю. Учыні, каб мы заўсёды памяталі, што моц не ў тым, каб прымусіць кагосьці сілаю вярнуць нам кнігу ці цацку, А ў тых нават, якіх крыўдзілі, мы ўмелі апраўдаць у сваім сэрцы і памаліцца за іх. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Ты за нас цярпеў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 12. Езус памірае на крыжы. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Людзям, якія верылі Табе, Езу, у гэтай хвіліны здавалася, што ўсё скончылася, што яны больш не ўбачаць Цябе, не спытаюць у Цябе парады, не папросяць вылечыць іх ад хваробы. Аднак на самай справе з гэтага моманту многае толькі пачалося. Ты пайшоў да Айца, і хоць мы Цябе не бачым, аднак ведаем, што Ты кожны дзень побач з намі. Мы можам кожную хвіліну маліцца за Цябе і пытаць парады, кожны момант просіць у Цябе дапамогі. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Ты за нас цярпеў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 13. Езус аджываецца крыжа. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. У той момант на Галгоце было цёмна і змрочна. Многія зразумелі, што Ты, Езу, сапраўды быў Сынам Божым, і дрыжэлі са страху. Аднак у гэтай цемры з'явіўся нібы праменьчык дабрыні і адвагі. Юзаф з Арыматэі, які тайна быў Тваім вучнем, Езу, а цяпер не пабаяўся яўна паказаць сваю веру і прыйсці да Пілата, каб папрасіць з крыжа Тваё цела. Навучы нас, Хрысце, таксама не баяцца паказваць, што мы Твае вучні. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Ты за нас цярпеў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 14. Езус уваходзіць у грабніцу. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Цяпер Цябе паклікалі ў магілу, Езу, і пакінулі аднаго. Ты ляжаў у цёмнай скале, закрытай вялізным каменем. Усе, хто там быў, сталі разыходзіцца. Магчыма, хтосьці ішоў і думаў, Што ў яго сэрцы таксама, нібы цвёрдая скала, у якой ляжыць тваё змучанае цела. Як можна ажывіць у сваім сэрцы Езуса? Напрыклад, папрасіць прабачэння ў матулі за тое, што не слухаўся яе, не грубіць болей малодшаму браціку, дапамагчы тату рамантаваць ровар. Няхай у нашых сэрцах Езус заўжды будзе жывым і радасным. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Ты за нас цярпела рану, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Ты за нас цярпела рану, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Ты за нас цярпела рану, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Малітва. Малітва на заканчэнне. Малітва на заканчэнне. Пане Езу, незадоўга да смерці Ты сказаў: «Вы будзеце смуткаваць, але смутак ваш абернецца ў радасць». Ты пайшоў у гэты цяжкі шлях, на якім не з кожнага з нас у сваім сэрцы, а потым ужо ніколі не расставацца з намі. Дзякуй Табе за Тваю перамогу любоўю над злом, за Тваю пакорную цярплівасць. У гэтым сапраўдная сіла, якая ператварае нашае сэрца заскамелых у чулае і шчырае. Дапамажы нам заўсёды памятаць пра Твой крыжовы шлях, асабліва ў тыя хвіліны, калі нам здаецца, што вакол шмат несправядлівасці, бо ўрэшце яна будзе пераможаная Тваёй ласкаю. Амэн. Дзякую сардэчна дзецям, што так вельмі сур'ёзна падышлі да гэтай справы, асабліва сёстры Любаміры, якая найсур'ёзней падышла і прыгатавала гэта. Ведаю, што крыжовы шлях і тая малітва заўсёды застанецца, бо мы ўсе крочым і маем у сваім жыцці кожны свой крыжовы шлях. Але Бог дае ласкі, і па гэтаму, каб атрымаць адпуст, памолімся у інтэнцыях Айца Святога Францішка. Тваё я пароме. Аддаёмся, Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды вымаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, Сынам сваім нас паяднай, Сыну свайму нас даручай, Сыну свайму нас аддавай. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн.